з тобою яму честь тут отдаем, о Мария. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою яму честь тут отдаем, о Мария. И за Христом вслед идем, прозгрешный свет, о Мария. Хай же хосанна загучить, усемогутному хвала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою яму честь тут отдаем, о Мария. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, Мария, и мы с тобою яму честь тут отдаем, о Мария. Маті, прийшли до тебе ми, щиро розкривши всі душі, почуйте наші просьби, допоможи у біді. Святая Дева Мария, просим, моли за нас сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Припавши до твоих ног, мы стоим в полной покоры, жалеем за грехи наши, за все учинки свои. Святая Дева Мария, просим, моли за нас сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Ты найсвятейшая Дева, наша завжди королева, найпригожейшая кветка, будем хвалить мы Тебе. Святая Дева Мария, просим, моли за нас сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами.
и с Духом Твоим. Ты нараканне маё замяніў на танец і радасцю мяне падперавязаў. Аллилуйя. Распачынаем, дарагія браты і сёстры, гэтую святую імшу. Як заўсёды, кожнай суботы прыходзім да Маці Божай з нашымі просьбамі, падзякамі, з нашымі інтэнцыямі, каб праз яе заступніцтва Пан Бог нас выслухаў, наши молитвы, просьбы, інтэнцыі. Гэтая святая імша адпраўляецца ў інтэнцыі святой імшы складковай ва ўсіх тых просьбах, з якімі мы прыходзім да Маці Божай. Молімся аб Божым благаслаўленні, здароўі, апецы Маці Божай і патрэбных ласках для Крысціны і яе сям'і. Падзяка за пражытыя гады ад Віталія з просьбай аб Божым благаслаўленні, здароўі і поспехаў на новым месцы працы. Падзяка Пану Богу Маці Божай за пражытыя гады ад Наталіі Давляшевіч з просьбай аб неабходных Божых ласках, ласцы здароўя на дальнейшыя гады яе жыцця. Аб Божым благаслаўленні апецы Маці Божай Яснагурскай і шчаслівага сямейнага жыцця для Святланы і Арнаса у дзень рэгістрацыі шлюба. Аб апецы Маці Божай для унукаў, для Уладзіслава, Вольгі, Вікторыі, Сцяпана, Ганны, а таксама аб ласцы здароўя для іх. Аб ласцы здароўя і хуткага паправы здароўя з цяжкай хваробы для Луцыі. Падзяка Пану Богу за пражытыя гады ад Віктара, дарагакупца, з просьбай аб Божым благаслаўленні і заступніцтва Міхала Арханёла Маці Божай на дальнейшыя гады яго жыцця. Падзяка Пану Богу за атрыманыя ласкі і дары з просьбай аб дальнейшай апецы і ласк здароўя для Васілісы, Антона, Анастасіі, Артура, Кацярыны, Мар'яны і Ганы. Падзяка Маці Божай за шчаслівае нараджэнне дзіцяці ад Елізаветы з просьбай аб апецы Маці Божай, здароўя для яе і яе дзіцяці. Таксама маем вялікую радасць на яшчэ адну парафіянку стане ў нашай супольнасці парафіяльнай стане яшчэ больш. Таму, дарагія бацькі, пытаюся вас, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце касцёл Божы для Вікторыі? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што вы прымаеце на сябе абавязак выхоўваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы, хросныя, ці гатовы дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Вікторыя, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Módlmy się. Boże, Ty prastu воскресения Твоего Сына, Pana naszego Jezusa Chrysta, увесь свет наполню радостью. Uczyni prosim, karab zastupnictwa Maci Jego Najświętejszej Panny Maryi. My otrzymali udział w szczęściu życia wiecznego. Przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna,
який з тобою живі во владарицю єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Amen. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні касцёл па ўсёй Юдэі, Галілеі і Самарыі меў спакой, развіваўся і жыў у боязі перад Панам і напаўняўся суцяшэннем Святога Духа. Калі Пётр абыходзіў усіх, прыйшоў таксама да святых, якія жылі ў Лідзе. Там ён знайшоў аднаго чалавека па імені Эней, які ўжо 8 гадоў ляжаў у ложку спаралізаваны. Пётр сказаў яму: «Эней, Езус Христус аздараўляе цябе, устань і засцялі свой ложак». І той адразу устаў, і бачылі яго ўсе, хто жыў у Лідзе і Сароне, і навярнуліся да Пана. У Яфе была одна вучаніца па імені Табіта, што азначае сарна. Яна рабіла шмат добрых учынкаў і раздавала міластыню. У тыя дні яна захварэла і памерла. Яе абмылі і паклалі ў святліцы. Ліда была недалёку ад Яфы, і калі вучні даведаліся, што Пётр там, паслалі да яго 2 чалавек з просьбаю: «Прыйдзі неадкладна да нас». Пётр устаў і пайшоў з імі. А калі ён прыбыў, увялі яго ў святліцу. Усе удовы абступілі яго з плачам і паказвалі яму тунікі і вопраткі, якія рабіла сарна, жывучы з імі. Пётр, адправіўшы усіх са святліцы, стаў на калені і памаліўся. Затым звярнуўся да цела і сказаў: «Табіта, устань». Яна адкрыла свае вочы і, убачыўшы Пятра, села. Ён падаў ёй руку і падняў яе. Паклікаў святых і удоваў, і яны убачылі яе жывую. Пра гэта стала вядома па ўсёй Яфе, і многія паверылі ў Пана. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Чым аддзячу я Пану за ўсе яго дабрадзействы? Чым аддзячу я Пану за ўсе яго дабрадзействы? Чым аддзячу я Пану за ўсе яго дабрадзействы для мяне? Келіх збаўлення ўзніму і буду заклікаць імя Пана. Чым аддзячу я Пану за ўсе яго дабрадзействы? Выканаю абяцанні свае дадзеныя Пану перад усім народам яго. Каштоўная ў вачах Пана смерць яго святых. Чым аддзячу я Пану за ўсе яго дабрадзействы? Я слуга Твой, сын слугі Тваёй, Ты разорваў мае кайданы. Я прынясу Табе ахвяру хвалы і буду заклікаць імя Пана. Чым аддзячу я Пану за ўсе яго дабрадзействы? Аллелуя, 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 аллелуя.
маєш слови життя вічного. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. U той czas многие z uczniów Jezusa kazali: ciężka jest mowa, kto może jej wysłuchać? Ale Jezus, wiedaючи, що вучні Його не наракаються на гета, сказав їм: «Ці гета спокушає вас, а коли убачите Сина Чоловічого, який буде узиходити туди, де був раніше, дух оживляє, тіло ніж ні на що не придатне. Слово, яке я кажу вам, єсть духом і життям. Однак есть між вас тия, хто не вірить, бо Єсус від початку відав, хто не вірить і хто його видасть, і сказав: «Для того я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли гэта не буде дадено йому Отцом». З гэтага часу многие вучні ягоныя адышлі ад яго і ўжо не хадзілі з ім. Тады Єсус сказав 12: «Ці ви так само хочете дійти?» Отказав йому Симон Петр: «Пане, до кого ми пойдем? Ти маєш слово життя вічного». А ми повірили і спознали, що Ти єсть святий Бога. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Просім Єсуса Христа быць милосердным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога Касцёла. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно магло слухаць Твоё святое Євангеліє, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім, Слухай нас, Пане. молімся, каб яно з радасцю магло удзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. молімся, каб яно любіла Бога і ближняга, як Ти навучыў нас. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. молімся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціянаў, яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім, Слухай нас, Пане. молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. молімся ва ўсіх інтэнцыях, з якімі мы сёння прыходзім да Маці Божай. У асаблівы спосаб усіх тых інтэнцыях, просьбах і падзяках, з якімі мы прыходзім на гэтую святую імшу складковую. Каб праз заступніцтва Маці Божай, нашай Пані Яснагорскай, Бог іх усе выслухаў і адталіў нас усімі патрэбнымі ласкамі. Цябе просім, Святая Марія Маці Божая, святый Яне Хрестителю, святый Юзефе, святые Петра и Пауле, святый Михайле Архангеле, усе святые Божия, усемогутный вечный Божа, Ты послал у свет Своего Сына, каб Ён отхилил от нас моц сатаны, духа неправедности, от человека вызволенного с темры, перенес у цудоўнае валадарства Твайго святла. Покорно молим Тебе,
каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Христа, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Христа Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Благословлены Ты, Боже Ойче усемагутны, бо Ты стварыў ваду, якая ачышчае і падтрымлівае жыццё. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навекі. Благословлены Ты, Боже, цяпер навекі. Благословлены Ты, Боже, адзінародны Сыне Езу Хрысте, бо з Твайго боку пралілася вада і кроў, каб са смерці і ў васкрасенне Твайго нарадзіўся Касцёл. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навекі. Благословлены Ты, Боже, Духу Святы, бо Ты намасціў Христа, ахрышчанага ў вадзе Ярдану, каб усе мы былі ахрышчаныя ў Табе. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навекі. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Тваёй слузе Вікторыі, якую у веры Касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае, як дар Божа любові, новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захованае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прыме хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? А цяпер ці верыце? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінароднага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў і ўваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце Пану нашым. Ці хочаце, каб Вікторыя прыняла хрост у веры Касцёла, якую мы усе разам з вамі толькі што вызналі? Вікторія, я цябе хрещу у
Святого. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадліву, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Виктория, ты стала новым створением. Усемагутны Бог Пана нашага Езуса Христа, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашвае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучана да яго народа, прабывала ў Христе святару прароку і валадару на жыццё вечнае. Амен. Виктория, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З павагаю слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай у жыццё вечнае. Прыміце святло Хрыста. Бацька хросны цяпер падыдзе запаліць свечку ад пасхалу. Все беремся правой рукой за свечку. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваше дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Христе, у Христа апрануліся. Аллилуйя, аллилуйя. Гасім свечку, і гэтую свечку мы захоўваем на першую камунію вашай дочкі. Нашему Богу песни грайте, моц Его и велич выславляйте. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нашему Богу песни грайте, моц Его и велич выславляйте. Нашему Богу песни грайте, моц Его и велич выславляйте. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук твоих на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Прымі, святы Отче, гэту ахвяру нашай пакоры, якую мы з радасцю Табе складаем, адаючы пашану на свяцейшай Панне Марыі, і дай нам, удзельнікам Христовай ахвяры, суцяшэнне на гэтым свеце, вечнае збаўленне, праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим их до Пана. От
Дзякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемагутны, вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благословляли Цябе і праславлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзеве. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хасана на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дзякуючи, что учини нас згодными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костер Твой розсіяний по усім світі, удоскональ його у любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надію на воскрешення, і про всіх, хто Твої ласки одійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити святло обличчя Твоего. Просим Себе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним,
у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами и усими святыми, якие спрадвеку подобалися Тебе, каб всеми мы хвалили, прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празу все веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, и мы изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, да ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольны от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. По Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы сходно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заусёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленная покликана на вечеру ягоную, и буде оздоровлена душа моя. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый меня у белой госты, забери мою темру. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый меня у белой госты, забери мою темру. Огорни
каб як ты стаўся хлебам, агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам, паблагаславі, як хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне, паблагаславі, як хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй и надею пошли. Молимся. Пане наш Боже, Ты умацаваў нас пасхальнымі сакраментамі, ушаноўваючы маці Твайго Сына пакорна Цябе просім, каб Езус, якога мы прынялі, прабываў у нашым смяротным целе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Дякуємо всім за супольную молитву. Цяпер будзе выстаўлены свяцейшага сакраменту і набажэнства маёвае. О найсвятейша гостыя, вяди нас до небесных брам, тревожать моцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у валадарства свое прими. Амен. Падзея нараджэння апісаная проста, паказвае, як Марыя дзейсна удзельнічае ў тым, што ў ёй адбываецца, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавяла яго і паклала ў яслі. Тое, што адбываецца з удзелам Марыі, з'яўляецца вынікам яе паставы, поўнай гатоўнасці супрацоўнічаць з Божым планам. Доказ гэтай гатоўнасці яна дала ўжо падчас звеставання, кажучы: «Няхай мне станецца паводле Твайго слова». Вопыт нараджэння дзіцяці Марыя перажывае ва ўмовах вострага убоства. Яна не можа даць Божаму Сыну нават таго, што звычайна маці запэўніваюць сваім
новонародженим дітям, вимушене покласти його у яслі, у часову колиску, яка не відповідає годності Сина Найвищого. Откинутий своїми, Єсус був прийнятий пастухами, людьми простими і нікчемними у очах цього світу, яких Бог, однак, вибрав як перших адресатів доброї новини об народженні Збавці. Звістка про народження Єсуса з'являється для їх, як була для Марії, у хвилину звістування великим знаком ласкавості Бога у відносинах до людей. Спів ангелів хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Можна так само перекласти людям, яких Він полюбив, об'являє пастухам тоє, що Марія виказала у своїм гімні «Магніфікат». Народження Єсуса – це знак милосердної любові Бога, який особливим чином об'являється людям убогим і покорним. На заклик ангела пастухи відказують спонтанно і з ентузіазмом. «Пойдем у Бетлеєм і поглядим, що там сталося, і про що обвістив нам Пан». Їх пошуки не оказуються даремними, бо знайшли Марію і Юсифа і немовля. Зрозуміле жадання пастухов після незвичайної зустрічі з матір'ю і сином розказують, що була обвіщена їм про це дитя. Указує обвіщальникам Євангелія усіх часов на узнеслий сенс і навіть необхідність глибокої духовної зв'язку з Марією, коли вони хочуть ліпш познати Єсуса і переказувати з радістю Його добру новину об збавленні. Про заступництво Матері Божої доручаємо усі наші просьби і інтенції, з якими ми приходимо на эту святую імшу, об Божьем благословении, здоровье и опеці Матері Божої і потребних ласк Божих для Кристини і її сім'ї. Подяка за прожиті годи від Віталія з просьбою об Божьем благословении, здоровье и поспехов на новом месте працы. Подяка за прожитые годы от Натальи Давляшевич с просьбой об необходных ласках Божьих, ласці здоров'я на дальнейшие годы її життя. Об Божьем благословенні опеці Матері Божої і щасливого сімейного життя для Святлани і Арнаса у день реєстрації їх шлюба, об опеці Матері Божої для онуків у Владислава, Вольги, Вікторії, Степана і Ганни, об моцній ласці здоров'я і худким выздоровлении для Луції. Подяка за прожитые годы от Виктора Дорогокупца с просьбой об Божьем благословении заступництва Михайла Арханьова Матері Божої на дальнейшие годы його життя. Подяка Пану Богу за отримані дари і ласки с просьбой об дальнейшей опеці и ласк здоровья для Василисы, Антона, Анастасии, Артура, Катерины, Мар'яни і Ганни. Подяка Матері Божої за щасливе народження дитяті от Єлизавети з просьбою об опеці Матері Божої, об ласці здоров'я для її і її дитяті. Слухай нас, святая Панна над паннами, Маті Христова.
молися за нас, Маті Костьола, Маті милосердности, молися за нас, Маті ласки Божией, Маті надеи, молися за нас, Маті пречистая, Маті беззаганная, молися за нас, Маті непорушная, Маті невинная, молися за нас, Маті наимилейшая, Маті найцудовнейшая, молися за нас, Маті доброй рады, Маті Створителя, молися за нас, Маті Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас, Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас, Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас, Панна верная, люстра справедливости, молися за нас, столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас, святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас, святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас, золотый доме, ковчег заповету, молися за нас, брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас, оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас, сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас, королева анgelов, королева патриархов, молися за нас, королева пророков, королева апостолов, молися за нас, королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас, королева паннов, королева всех святых, молися за нас, королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас, королева
які береш на себе грахи світу, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грахи світу, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися ми годними обіцянню Христових. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слухом Твоим тешиться трвалым здоровьем души и тела, и про сполнение заступницы на святейшей завсёды Панны Марии. Мая ласку вызволить нас от теперешнего смутку, дарить вечной радостью. Прас Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О, Пани, о, Пани, о, Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О, Пани, о, Пани, о, Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Этой величный сакрамент ушануймо щиро всем, тратить моц второе право, Божий новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло выбери принясем, Богу вечному у Троицы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, да Отцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, прос пасхальну таємницю Христа Ти откупил всіх людей, заховай у нас справу Твоей милосердности, каб мы не спинно загадываючи таємницю нашого збавлення, достоліся тримать яє плен. Прас Христа Пана нашого. Амен.
Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. О, прославляйте Його всі народи, спашаnej пісні Йому співайте, бо Його ласка завсюди з нами, а